Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю сябры, сярод маіх гасцей, што вельмі прыемна, людзі і розных прафесій і з розных мясцін нашай Беларусі. Вось сённяшняя наша госця прыехала з цудоўнага прыгожага краю. Яна сказала пра гэты край, так напісала дакладней. Наш край багаты на гістарычныя падзеі і асобы і багаты на апантаных людзей, якія любяць і вывучаюць гісторыю сваёй малой радзімы. Пра гэта можа сказаць многа хто, але пра гэта сказала журналістка са Смаргоні Галіна Францішкаўна Антонова. Вітаю вас. Вітаю вас. Галіна Антонова, журналіст, філолог. У вёску Солы Смаргонскага района, дзе скончыла мясцовую школу, пераехала разам з сям'ёй у 1988 годзе. У 1994 паступіла на філалагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Друкавацца пачала ў рэлігійным каталіцкім часопісе «Ава Марія» і Смаргонскай раённай газеце «Светлы шлях», дзе працуе і зараз. Стварыла цыкл матэрыялаў памяці маэстра пра Александра Дзяругу, якія былі сабраныя ў кнігу «Дзяруга», а таксама з'яўляецца ўкладальнікам альбома пра Лілію Трохалеву. У 2020 годзе ўдзельнічала ў першым рэспубліканскім краязнаўчым форуме Беларусі. Піша на краязнаўчую тэматыку і цікавіцца гісторыяй Смаргоншчыны. Галіна Францішкаўна, я вельмі ўдзячны вам за гэты фотаздымак, які вы прывезлі. На гэтым фотаздымку я разам з Алесем Пісьмянковым, Віктарам Шніпам і Паўлам Саковічам. Гэта была поездка ў наш раён. Гэта была вёска Жодзішкі. У нас ёсць лясная паляна. Вельмі цудоўны такі рэабілітацыйны цэнтр, дзе адпачываюць дзеці з тых рэгіёнаў, якія найбольш пацярпелі ад чарнобыльскай трагедыі. І я аднойчы даведалася, што будуць пісьменнікі. Я як філолог па адукацыі, безумоўна, мяне гэтыя сустрэчы заўсёды вельмі цікавілі і натхнялі. І, безумоўна, я туды паехала. Дарэчы, скажыце, калі ласка, вы філолог па адукацыі, вы прыйшлі ў журналістыку, і вашай любімай тэмай стала краязнаўства. Чалавек, які працуе ў рэгіянальнай газеце, ён, безумоўна, мае свае любімыя тэмы, але ён з'яўляецца універсалам. Я магу пісаць на любую тэму, правда. Пачынаючы ад сельскай гаспадаркі, прамысловасці, культуры, адукацыі. Гэтыя тэмы за 20 гадоў яны прайшлі на старонках нашай газеты, я ўсе гэтыя тэмы асвятляла. Вы, конечно, мне новага нічога не адкрылі, таму што я працаваў у раённай газеце, я пачынаў з раённай газеты. Калі быў уласным карэспандэнтам радыё, мне даводзілася расказваць і пра жывёлагадоўлю, і пра выстаўкі, і пра Сафійскі сабор. Але тым не менш, тое, што ўсё-такі ваша творчасць вылілася ў гэтыя кнігі, сведчыць пра тое, што гэта для вас, магчыма, любімая ўсё ж такі тэма. Пад вокладкай гэтых кніг сабраны мае газетныя публікацыі. Адна з іх, вы не называлі гэтай кнігі, «Самародкі». Гэта 17 такіх нарысаў пра людзей, якія не мелі прафесійнай адукацыі, але вельмі шмат дасягнулі ў сваім жыцці, менавіта ў тым накірунку, якім яны працавалі. Я іх называю самародкамі смаргонскай зямлі. Прычым, калі любую старонку адкрыць, гэты здымак мы знайшлі ў Анатолія Клішчука. Ён такі цудоўны, быў некалі ў 89 годзе ў часопісе «Беларусь». Гэта такія знаходкі цікавыя, і знайшліся родныя гэтага музыкі. І цяпер Кляшчук, калі мы сустракаліся, быў вельмі здзіўлены, што ёсць такі нарыс пра гэта чалавека, бо, кажа, сам хацеў нешта пра яго напісаць. Але, кажа, вы так пра яго напісалі, што я ўжо больш не буду. Ці апошні матэрыял гэтай кнігі, гэта, без перабольшвання, адкрыццё новага імя ў інсітным мастацтве. Гэта самадзейная мастачка Ніна Бохан, якая наогул не мела ні жылля, ні пашпарту, ніякіх дакументаў іншых. Гэта чалавек, па сутнасці, фантом. Ён быццам бы і быў, быццам бы не. Яна малявала, хадзіла па хатах і малявала, дзе спынялася... Як Язэп Драздовіч, так? Як Язэп Драздовіч, як Алена Кіш. У яе такая ж падобная, дарэчы, такі ж трагічны лёс, як у Алены Кіш.
Ну, яна не кінулась, скажем, у ваду, але яна памерла ў чужых людзях. І засталіся родныя, якія не ведаюць таксама, дзе яе магіла. Мы можам толькі здагадвацца. І няма ніякіх дакументаў, ні пасведчання пра смерць яе, ні ў ЗАГСе, ні ў медыцынскай установе, дзе яна уже пакідала жыццё, скажем, дзе яна дажывала. Мы можам толькі спадзявацца, што гэта хутчэй за ўсё яе магіла знаходзіцца ў цэнтры Смаргоні, бо побач знаходзіцца бальніца, дзе яна дажывала. Аднак ніякіх нідзе дакументаў, бо на могілках таксама, інфармацыя пра могілкі таксама няма. Ну, гэта была вельмі таленавітая мастачка. Я вельмі спадзяюся, што гэта будзе імя все-таки даволі гучнае ў Беларусі. І мы ўжо зрабілі дзве выставы, дакладней, адна ўжо прайшла ў нашым Смаргонскім гістарычным музеі, яе маляванак, карцін, фотаздымкі з яе работамі. І цяпер выстава пераехала ў Варнянскі дом культуры. Я думаю, што яна далей будзе качаваць, бо вялікая зацікаўленасць да гэтай тэмы, у тым ліку і этнографаў са сталіцы. У нас на адкрыцці былі са сталіцы даволі шмат людзей, і з Маладзечна, і з Астраўца Зашмян. Ну, карцей, таксама гэта вельмі цікава. І мы са сваімі знаёмымі збіралі гэты матэрыял на працягу амаль 2 гадоў. Ну, каб вот выдаць такія кнігі, гэта не толькі час трэба затраціць, сапраўды час трэба затраціць, напісаць, знайсці, адшукаць матэрыялы, але трэба яшчэ ўвасобіць у канкрэтны вынік. Як вам удаецца выдаваць вот такія вот кнігі? А вы ведаеце, у нас выдавецтва, скажем, на месцы. Гэтыя кнігі мы рабілі з нашым дызайнерам газетным Вадзімам Берзінем. І выдавалі мы яго ў звычайнай друкарні «Перамога» ў Маладзечнай. Ну, рабілася гэта ўсё сваімі сіламі. Ну, вось, дарэчы, зямля ваша сапраўды славутая. Я быў, успамінаю тыя вось пейзажы, тыя вось, скажам, месцы, якія вот проста вот неяк так вельмі прыгожыя. Я люблю сваю зямлю, родную Полаччыну, але у Беларусі многа ёсць цікавых мясцін. І вось Смаргоншчына, якую, можа быць, менш ведаю, а вы ведаеце столькі цікавых падзей, цікавых людзей, звязаных з вашым родным краем. У вас сёння ёсць вот такая магчымасць пахваліцца сваёй Смаргоншчынай. Ну, калі вы пачалі расказваць пра нашы пейзажы, якія не вельмі шмат іх бачылі, то я магу вам прапанаваць гэту кнігу паглядзець. Гэта кніга Ліліі Трохалевай. Гэта наша самадзейная мастачка, якая так любіла свой родны край і прыроду, што стварыла, ну, проста безліч работ, менавіта пейзажаў. Яна была пейзажыст. Яна пісала і партрэты, но вельмі мала. Безумоўна, акцэнт быў менавіта на пейзажы. Яна ездзіла, яна рабіла эцюды на прыродзе. І гэтыя эцюды былі настолькі далікатныя, настолькі высокай якасці, што некаторыя гаварылі, што яны гатовыя работы. І гэтыя эцюды пасля пераходзілі вось у такі колер. І гэта кніга была створана па ініцыятыве скульптара Владзіміра Цербуна, які таксама жыве цяпер у Смаргоні. Ён адсюль родам, ён з'ехаў у Гродні, доўга жыў, а цяпер ён вярнуўся, пайшоў на пенсію, вярнуўся. І таксама вельмі шмат робіць для таго, каб вярнуць гісторыю пра людзей нашых мясцовых. І от па яго ініцыятыве мы гэту кнігу стварылі. Ён, Дзіма Ярмак, мастак музея, і я збіралі сюды фотаздымкі, рэпрадукцыі гэтых работ. Ну, а я ўжо, як журналіст, скажем, «Чароўны крышталь натхнення» – гэта мой нарыс пра мастачку. І я вывучала яе жыццёвы творчы шлях, прычым не толькі па музейных, скажем, на архіўных звестках, але і па людзях. Людзі мне расказвалі, што гэта быў за чалавек, бо гэтыя людзі яшчэ яе помняць і сябравалі. Галина Францішкаўна, ну вот вы сказали, что вот там пэўныя свае сродкі вы выдаткоўваеце на выданне гэтых кніжак. Калі самародкі, гэта абсалютна мае ўласныя сродкі. Трохалева это мы выдавалі на пару, скажем, з Владзімірам Цербуном, а гэта першая кніга, якую мы таксама выдавалі у 2020 годзе. І зноў-такі Владзімір Цербун, ідэйны натхняльнік яшчэ адной маёй кнігі, это «Дзяруга». Калі вы заўважылі, такая сімвалічная вокладка ў нас, гэта як клавішы,
як калі улічваючы, што гэта быў фатограф, то гэта чорна-белы негатыў. Трэці варыянт, што гэта вельмі светлая постаць была ў нашым горадзе. Вот гэта наогул выключны чалавек для Смаргоні. Ён у нас пасяліўся перад вайной, да 79-го года ён пражыў, і гэта быў настаўнік усёй смаргонскай моладзі. Па-першае, ён быў стваральнік першага цымбальнага народнага аркестра ў Беларусі. Дзяцей ён вучыў музыцы не па нотах. Як сказала музыказнаўца Надзея Шут, цяпер гэта вывучалася і пісаліся б манаграфіі, навуковыя нейкія работы. Але ж тады ніхто гэтым не займаўся. У яго была свая сістэма навучання на цымбалах, на домры, на струнных інструментах. І дзеці па гэтай сістэме гралі ў ансамблі і ў аркестры. Дарэчы, вельмі шмат было запісаў на беларускім тэлебачанні. На жаль, гэтыя запісы ішлі ў жывым эфіры, але жывыя выступленні аўдыё мы іх знайшлі і выкупілі. Пасля таго, як выйшла кніжка «Дзярогі», я паказала адной маёй знаёмай жанчыне яе. І яна кажа, я б вельмі хацела, каб кніжка майго мужа выйшла. І прапановвае мне дапамагчы ёй стварыць кнігу яе мужа. Аказваецца, гэта вельмі быў вядомы хірург. Ён загадваў у нашым аддзяленні бальніцы 26 гадоў. Апошнія 2 гады ён пачаў пісаць на рускай мове. І гэтыя запіскі правінцыйнага хірурга леглі ў аснову гэтай кнігі. Гэта рускамоўная кніга. Я над ёй працавала як стыль-рэдактар, напэўна, як рэдактар, як складальнік. Это была вельмі даволі складаная праца, але тым не менш яна вельмі захапіла. І я магу сказаць, што рэдагаваць мне ўжо не страшна пасля яе. Ну, я спадзяюся, што кніга гэта будзе вельмі цікавая не толькі для нашых медыкаў. Гэта помнік медыкам, хірургам нашым беларускім. Як у сям'і ставяцца да таго, што вы свае сродкі выдаткоўваеце на кнігі? А вы ведаеце, улічваючы той факт, што мы вельмі шмат работы робім самі, то гэта не такія, аказваецца, вялікія грошы, бо мы робім невялікім тыражом. І гэтыя, скажам, грошы, яны такія цыкламі ідуць. Адна кніжка выходзіць, расходзіцца і гэтак далей. Сям'я дастаткова добра ставіцца да таго, што мае кніжкі выходзяць. Я сказала, што я гатова не насіць, не купляць некалькі новых сукенак. Ну, гэта што ж, гэта высакародная справа. Я скажу вашай цытатай. Ёсць людзі, якіх ты асабліва цэніш. І нават калі бачышся з імі не часта, але нешта пра іх чуеш, чытаеш, ведаеш, што яны жывыя, гэта думка цябе грэе. А самі не спрабавалі пісаць вершы, прозу? У мяне ёсць некалькі казак. Я маці 3 дзяцей. Таму я пісала, у пэўны час спрабавала пісаць казкі, некалькі, там 2 ці 3. Ну, у прынцыпе, хвалілі, но я адчуваю, што я павінна нешта знайсці ў гэтых казках, сваё нешта для напісання казкі, але пакуль не знаходжу. Яшчэ засталося нам разам адказаць з вами на пытанне нашай апытанкі. А што значыць для вас любіць сваё? Любіць сваё – гэта не цурацца. Як казаў некалі Алесь Гарун і Францішак Багушевіч у нейкім сэнсе. Не цурацца свайго. Назавіце 3 месцы ў Беларусі, дзе, на ваш погляд, варта пабываць кожнаму. Калі вы хочаце патрапіць у сярэднявечча, то едзьце ў Крыўскі замак. Калі вы хочаце патрапіць у атмасферу 18-го, пачатку 19-го стагоддзя, то едзьце, безумоўна, у Залессе, у сядзібу Агінскага. Калі вы цікавіцеся гісторыяй ваеннай, то тады ўжо едзьце зноў-такі ў Смаргонь, бо хто ёсць такое вядомы выраз, хто в Смаргоні не бываў, тут вайны не відаў. І у нас вельмі шмат такіх аб'ектаў цікавых для тых, хто цікавіцца гісторыяй Першай сусветнай вайны. А калі б раптам была такая магчымасць, з кім бы выбітных гістарычных асоб вы б хацелі сустрэцца і пагаварыць? Ведаеце, калі я пісала кнігу «Дзяруга», наогул стварала гэты цыкл матэрыялаў, я ўжо дайшла да таго, што я выходзіла на вуліцу, і мне падавалася, што я зараз буду ісці і сустрэну Александра Анісімавіча на вуліцы. Я настолькі хацела яго ўбачыць. Ён такі быў цудоўны чалавек, пра яго так многа ўспаміналі. Гэта такая выбітная асоба была для Смаргоні, да і для Беларусі таксама. Ну і каго вы зараз чытаеце, і каго б параілі пачытаць нашым тэлегледачам?
Я вельмі люблю кнігу Владимира Ліпскага «Малітва сына». І прычым я яе час ад часу чытаю і заўсёды знаходжу адказы на многія пытанні, у тым ліку і любіць сваё, і любіць сваю маці, і помніць бацькоў, і помніць сваю радзіму. І на адным фестывалі сродкаў масавай інфармацыі, які толькі пачынаўся, я ўбачыла Владимира Степановича Ліпскага. Ён стаяў адзін каля шыльды «Вясёлка». Я падышла і сказала, што гэта лепшая кніга, я лічу, якая напісана пра маці. А ён мне сказаў: а вы ведаеце, а ў яе сёння дзень нараджэння. Ну что ж, дзякую вялікі, дзякую, што вы прыехалі да нас. Перадавайце прывітанне вашым калегам па рэдакцыі, увогуле ўсім хорошым людзям на Смаргоншчыне, з кім вы будзеце сустракацца. А я нагадаю, што сённяшняй маёй суразмоўцай была Галіна Антонова, журналіст, якая прыехала да нас са Смаргоні. Усяго найлепшага, да пабачэння, сустрэнемся.